Дзе Мікола Статкевіч? Афіцыйна месцазнаходжанне палітыка ўсцяж невядомае, ужо 4 сотняў. З неафіцыйных маем паведамленне нашай Нівы пра тое, што Статкевіч знаходзіцца ў глыбоцкай калоніі. Аднак ані ў самой калоніі, ані жонка палітыка Марына Адамовіч гэтай інфармацыі не пацвярджае. Тым часам Святлана Ціханаўская заклікала міжнародную супольнасць патрабаваць ад Лукашэнкі вызвалення Статкевіча. Падрабязней Аліна Скрабунова. Папраўчая калонія нумар 13, беларуска-літоўская мяжа і зноўку папраўчая калонія нумар 13. Гэтак, на думку Лукашэнкі, выглядае памілаванне. Паводле інфармацыі нашай Нівы, памілаваны Мікола Статкевіч пасля адмовы ад прымусовай дэпартацыі знайшоўся не ў дома ў Менску, а ў калоніі ў Глыбокім. У папраўчай калоніі 13 Глыбокага адмаўляюцца даваць якую-небудзь інфармацыю пра тое, дзе Мікалай Статкевіч. Хаця Мікалай меркаваў, што яго вернуць назад. Гэта, верагодна, насамрэч. Згодна 96-го артыкулу крымінальнага кодексу, памілаваная асоба вызваляецца ад пакарання цалкам або часткова, або атрымлівае мякчэйшае пакаранне, або цалкам пазбаўляецца судзімасці. Гэтая асоба можа быць ізноў пакараная ў выпадку учынення новага злачынства. Вяртанне грамадзяніна Беларусі ў Беларусь не ёсць парушэннем заканадаўства і тым больш злачынствам. Цікава, як яны гэта растлумачаць амерыканскім партнёрам, з якімі яны аб нечым дамаўляліся, быццам бы. Я не думаю, што там можа быць такая умова, што калі чалавек адмаўляецца пакінуць Беларусь, то ён зноў становіцца злачынцам, таму што, я кажу, гэта унікальны прэцэдэнт у гісторыі Беларусі, раней такога не было.